горы. А 18 кастрычніка стаім за гэтымі гарамі ў гэтай мёртвай прасторы, і я хачу верыць, што можа быць такое месца за гарою, дзе снарады не ўпадуць, але штосьці тут няпэўнае. Учора да цёмнага стралялі, прыйшоў вечар, мароз бярэцца, ногі на замёрзлай руні пада мною не правальваюцца, а месяц сярод сівых панура-сцюдзёных хмар сунецца і шпарка бяжыць. Капаем акоп, я, Пашын і Беленькі. Сварымся, няма ладу. Пашын лае нас абодвух арыстакратамі і кідае зямлю цэлымі кучамі, як волат, а Беленькі за архітэктара. І лае Пашына і мяне за няўмельства будаваць акопы, а сам капне трошку і памінутна садзіцца абціраць пот. Я цягаю з хутара жэрдзе на пакрышку і не бачу толку ў беленькавай архітэктуры, бурчу. Сварымся за тое, што ўсім нам цяжка. Пайшоў я на адзін хутар. Спакойны гаспадар не дае нічога браць, таргуецца нават за аглоблі ад саней, гаворыць па-руску, а здаецца немец, а не літовец. Можа, шпех? А да граніцы тут 4 вярсты, з гары ў дзень відаць Вершбалова, казаў падпаручнік Сізоў. А я і баюся, ноч, цёмна, я адзін на хутары з гэтым падазроным гаспадаром. Пайшоў на другі хутар, а выламаць якія-небудзь дверцы. Чую, у хаце выюць, уваходжу, дзеці гудуць, а бабы плачуць, рукі ломяць, хапаюць посцілкі, падушкі, кідаюцца. Арклю, арклю, конь, важой ехаць. Ай, хай-яй-яй, дева, Бог. Гаспадара скідаецца да мяне. Ці можна цяпер ехаць, ці заб'юць іх нямецкія снарады, ці пойдзем мы далей адгэтуль наперад. А хлопчык умее троху па-руску, мабыць, хоча пахваліцца гэтым, кажа: «Не таяйка, афіцэра субілі ўсю, курыца». Дурненькі, я прыйшоў не па яйкі, не па курыцу, а мне дошкі патрэбны на акоп. Гладжу па галоўцы, смяецца. І гаспадарас паспакайнеў, сказаў я ім ласкавае слова і пайшоў без дверцаў. «Арыстакрат! Капайце ж самі, чорт вас бяры!» лаецца Пашын, швіргае лапату, садзіцца на ўскапаны пясок і бярэцца за курыва. «Вальна шляючы, дверцаў не можаце дастаць!» кіпяціцца Беленькі, таксама кідаючы работу, і доўга не можа абцерці ўсяго свайго вялікага поту. А потым пайшлі ўсе ўтрох, знялі і прыперлі цэлыя вароты з хутара таго падазронага гаспадара. Акоп так і не выкапалі, накідалі ў ямку лёну, накрылі яе варотамі, так і начавалі. Сяння чуў, як адзін пехацінец сказаў другому, што забіла 2 вольных на хутары ў той час, як гэты пехацінец з другім сваім таварышам куплялі на хутары бульбу. Даражыліся,
Цягнулі душу з цела, а снарад як бэхне. Нас не зачапіла, бо ўжо былі іх кінуўшы і адышоўшы, а яны, глядзім, гатовы. Вярнуліся мы, забралі бульбу так. Дзіця Сізоў усё запісвае, але чытаў запісанае батарэйцам. Напісаў аб тым, як гэтыя батарэйцы частавалі бульбаю галоднага пехацінца, не меўшага нават хлеба. Апавядае салдатам пра сваё хатняе жыццё. Ён адзіны сын старэнькага адстаўнога пяхотнага капітана, кажа, адкуль родам, як вучыўся, як любіць Расію і народ, і што гатоў за іх памерці. Салдаты любяць яго, але некаторыя цішком пасмейваюцца. «Пенсію буду пасылаць дамоў», прызнаецца ён. «А то ногды заб'юць, дык санітары з мёртвага возьмуць». У яго выпаўзла беленькая, а значыцца вошына з-пад пальчаткі, пачырванеў, як мак. Страляем ад 2 гадзіны дня да позняга вечара, а дайшло да 1000 ўжо патронаў. Абой не сціхае на ўсім фронте. Чую з трубкі цэнтральная перадае некаму тэлефанаграму, што наша пяхота заняла фальварак Капсодзе і засела там пад згубным арудзійным абстрэлам. Незразумелая трывога гняце мяне, рука не хоча болей пісаць. Сёння хлеба прывязуць уночы. Адна ўцеха. 19 кастрычніка нас моцна абстрэльваюць, а вось табе і мёртвая прастора, але, праўда, снарады то пералятаюць, то не далятаюць. Бой па ўсім фронте. — 20 кастрычніка. А Божа, Божа, Божа. Осколком гранаты забіт падпаручнік Сізоў, а за 5 минут перад тым гаманіў у нашым тэлефонным акопе і трактаваў нас сітным хлебам. Выйшаў абедаць і не дайшоў да хаты. 21 кастрычніка абраз ляжачага наўзнак ПК Сізова у новенькім даўгім шынялі, у чыстенькіх валёнках, а з белай хустачкай на разбітай асколкам галаве мучыць мяне. Вытрашчаныя мёртвыя вочы, скрыўлены рот, пасінелыя шчокі, на якіх у мёртвага ўжо вырасла брудзь, прабіты чэрап. Усё гэта пад хустачкаю. А далей стройны, як дзяўчына, як жывы, толькі ногі тырчаць, адубеўшы. Сёння прывязалі яго на ложа гарматы, а без струны, і з падчэснаю вартаю павезлі ў штаб хаваць. Каня яго вялі за ім пад сядлом у повадзе. Вечны спакой. — 22 кастрычніка. Учора пераехалі на новую пазіцыю. Пасля смерці падпаручніка камандзіру і ўсім нам цяжка было там заставацца. А 23 кастрычніка агнём нашага левага аруддзя запалена пуня у панскім двары Капсодзе, там зноў немцы. На батарэі 4 лёгкараненых. Дагэтуль нами выпушчана 260 шрапнеляў і 301 граната. Стралялі па выязджаючай батарэі, па адступаючай пяхоце, па гаўбічнай батарэі, па пяхотных акопах. Прыцэлы нашыя ад 54 з паловай да 150. Сёння рваліся наўкол нас чамаданы. Учора ўвечары і сёння ўранні
Быў густы сцюдзёны туман, удзень паказалася халоднае кастрычніцкае сонца, ногі зяблі. Купіў у падпрапаршчыка Хвёдара Смірновага, шчарбатага чалавека, няма аднаго пярэдняга зуба, смярдзючы казённы кажушок з цёплай баранняй шэрсцю, а заплаціў дорага, 5 рублёў. Цяпер маю толькі 2 рублі, і ўсе мае рэсурсы. Падпрапаршчык герой, а казённым таргуе, казаў Пашын і лаяў мяне, што я пераплаціў гэтаму подламу гароху. А мне ўсё думаецца пра смерць Сізова, каб ужо скарэй замірэнне, хай раняць, толькі каб жывым застацца. Сёння з 12 гадзін пачалося, як кажуць, наступленне а 25-я дывізіі. Мы тож б'ёмся, пасабляем ёй, гарматы грымяць, кулямёты трашчаць. Мы страляем блізу без пярэрвы. Ды ў адной перадышцы я паспеў усё-ткі задрамаць. Сёння і не мыўся. Учора, калі беленькі пайшоў стрыгчы капітана Смірновага, мы, я і Пашын, пры свечцы, якая гарыць у нас у акопе, шукалі ў вопратцы, а беленькі шукаўся перад вячэраю, а дужа бедаваў, што еў сваю порцыю мяса, не памыўшы рук, а ў нас вады не было. Чаму супам не памыў? З жартам даў раду Пашын пасля вячэры, а беленькі яшчэ болей бедаваў. Елі ўтрох з аднаго вядра, як заўсёды. Толькі хлеб цяпер хаваем паасобку. Захацеў так рабіць беленькі не для сябе, а для мяне, бо Пашын надта многа паядаў хлеба. Я, нізкі чалавек, прыстаў на прапазіцыю беленькага. Ад нашай пазіцыі да граніцы цяпер і 3 вёрст не будзе. Штабс-капітан Дамброўскі зноў захварэў. Халуі казалі, што першую ж ноч афіцэрам спаць не даваў. Усхопіцца скрозь сон, як закрычыць на ўсю хату: «Пара, пара, уставайце! Снарады валяцца на дом, уставайце!» Усіх тармошыць, чырвоны, з вялікую галавою, татарскім тварам, аж страх. Зноў адправілі быць пакуль што пры ўпраўленні брыгады. Цікава, ці робіць ён такі гармідар начою там? За дзень выпушчана 499 патронаў. Нягледзячы на абстаноўку, мне прысніўся распусны сон. На сэрцы камень. Трэба дзяжурыць і не спаць. Ай, як хочацца спаць. А 24 кастрычніка прыйшоў ліст ад майго меншага, майго мілага браткі, а ліст разламаны ваеннаю цэнзураю. Гэта што за навіна? А мне прышлюць пасылку? О, радасць! Прыехалі, палепшаўшы двараненыя 7 жніўня. Камандзір з імі цалаваўся. Адзін з іх, драп, горадзінскай губерні, заплакаў. Учора на батарэі 4 лёгкараненыя і ездавога Кучынскага пераехала тэлефонка. Скалечан надта цяжка. Фельчар баіцца, што не выжыве. Свеціць чырвонае зімовае сонца. Начою месяц поўны, а месяц ясны. А было ціха, толькі з левага боку нейкая батарэя нашай брыгады пусціла залпам некалькі чародаў. Рэдка дзе грэхалі чамаданы, часам іграў кулямёт, свяціліся ракеты, дымала, трывогі не было. А бамбардзір-наводчык Володин, Кастраміч, разважае аб вайне. Калі ўжо яна кончыцца? Звязаліся з дрэнню. Трэба нам было і лезці за сербаў. Яны там штогоду ваююць. Колькі нашага брата выйшла на вайну, а што нам? Прыбавіцца хоць па 10, а і што? Чаго не хапае багатым чарцям, што лезуць у вайну? Здаецца, і сыты, і п'яны.
з жыру шалеюць, сволачы, а ты за іх жыццём накладай. Казаў разважна і самавіта, і хлябаў гарачую спітую гарбату, і мяне частаваў гарбатаю.